Сябры, прывітанне, з вами я, ксёндз Вячеслаў Барок, і на гэтым канале разважаем пра хрысціяніна і пра сучасны свет, пра хрысціянства ў сучасным свеце. Так вось, апошнім часам злавіў сябе на такой думцы, як толькі аб чым-кольвічы пачынаю гаварыць, так ці інакш зыходжу да праблемы насілля і спусташэння. Гвалт у гэтыя жнівеньскія дні масава праявіўся праз катаванні і забойствы сілавікамі мірных грамадзян. Духоўнае спусташэнне у афіцыйным апраўданні злачынстваў тымі, хто сёння стаіць на чале краіны, ды тымі, хто упарта заплюшчвае вочы на Божае святло, адрозніваць дабро і зло. Здавалася б, за апошнія гады на розных узроўнях дзяржаўнай улады параздавалі столькі грамат, прэмій, узнагародаў і тым самым нібыта падтрымлівалі духоўнае адраджэнне ў краіне. А аказалася, усё гэта пустое. Хіба узнагароджвалі не тых, ды не за тое. Бо ўрэшце рэшт, як бачым у выніку, брат падняў руку на брата і пралілася кроў. І сёння, як заўважае наш мітрапаліт Тадеуш Кандрусевіч, мы увогуле апынуліся на парозе грамадзянскай вайны. Я думаў, што гэта я зацыкліўся і не бачу нічога добрага ў свеце. Аднак, прачытаўшы ўрывак з кнігі прарока Ераміі, разумею, што я не самотны ў сваіх мучэннях. Ерамія меў падобныя перажыванні. У раздзеле 20, вершы 8 чытаем: «Бо калі толькі пачынаю гаварыць, — казаў ён, — крычу аб насіллі, абвяшчаю спусташэнне». Мне сапраўды больш не хацелася б гаварыць пра насілле, гвалт, супрацьстаянне, але не магу гэтага. Бо як толькі перастану пра гэта ўзгадаваць, адразу ж сам стану адным з хлусаў, які служыць не Богу і праўдзе, але хлусні і сатане. Ну і праз гэта памнажае насілле. Беларускае грамадства сёння сапраўды перажывае беспрэцэдэнтны сацыяльна-палітычны крызіс. Шмат хто ўжо адчувае на сваёй скуры, як руйнуецца ранейшы ілюзорна трывалы лад жыцця. У гэтым часе распачаўшыхся пераменаў мы ўсе шукаем незменных і непахісных кропак, на якія можна было б абаперціся. Бо хочацца мець цвёрдую глебу пад нагамі, асабліва тады, калі ўсё вакол хістаецца. А таму і разважаем над тым, чаго варта трымацца, каб выжыць і захаваць тое, што маем. Кожны мае свае арыентыры. Я ж нагадаю словы Хрыста. Ён кажа: «Той, хто хоча жыццё сваё зберагчы, загубіць яго. А хто загубіць жыццё сваё дзеля мяне, той знойдзе яго». Чытаем аб гэтым у Евангеліі святога Мацвея, раздзел 16, верш 25. Заўважце, у гэтых словах Хрыста няма аніводнай кроплі з таго, што чалавек можа трансфарміраваць у прынцыпы прыстасоўніцтва і прыкарытніцтва, як пэўныя спосабы на выжыванне. Апостол Павел, вучачы жыць, дае нам такую параду. У пасланні да рымлянаў, у раздзеле 12, верш 2: «І не дастасоўвайцеся да гэтага веку, але перамяняйцеся праз абнаўленне розуму вашага,
апостол Павел не вітае прыстасоўніцтва і пракарысніцтва, а праз абнаўленне розуму нашага заахвочвае да пакаяння. А таму таксама перад тым, як выйдзеш на які мітынг ці пратэст, марш, думай, што кіруе табой. А тым больш, калі не выходзіш па-за зону камфортнага жыцця, тым больш думай, што паўстрымоўвае цябе. Калі лічыш, што сацыяльная несправядлівасць, хлусня дзяржаўнай прапаганды, катаванне іншых людзей у краіне гэта не твая справа, то не мей ілюзій, і валадарства Божае не будзе тваім удзелам. І не думай, што будзеш мець тое, што маеш або што прыдбаў. Калі з матываў выжывання дзеля прэміі прымаў удзел у фальсіфікацыі выбараў, за прэмію хадзіў на праўладны мітынг, за прэмію таксама катаешся на машынах са сцягам, які усталявала гэтая ўлада на чале з Лукашэнкам, а не з беларускім сцягам ходзіш, да? І робіш гэта альбо рабіў гэта толькі для таго, каб хоць штосьці мець. Спыніся і лепш проста паслухай словы Хрыста. Ён кажа у Евангеліі паводле святога Марка, раздзел 4, верш 25. Хто мае, таму дадзена будзе. А хто не мае, у таго адымецца і тое, што мае. Гэтыя словы тлумачаць, што Бог не благаслаўляе на паўшчасце, не благаслаўляе на выжыванне. Бог дае паўнату, а паўната шчасця без свабоды і пачуцця ўласнай годнасці немагчыма. Людское жыццё без свабоды наогул сэнсу не мае, бо як і жыццё само па сабе не ёсць абсалютнай каштоўнасцю. Без духоўнага багацця жыццё зямное абясцэньваецца. З іншага боку, трэба заўважыць, што сапраўды бясцэнны ёсць і пазастаецца бясцэнным праліўшаяся кроў чалавека. Нават адна кропля людской крыві мае непаўторную цану. Хтосьці мне казаў, што у Беларусі яшчэ мала крыві пралілося, каб можна было спадзявацца на радыкальныя перамены да лепшага. Я з гэтым не згодзін. Хопіць праліцця крыві. А тая кроў, якая ўжо пралілася, ніколі не дазволіць нам забыць тое, што адбылося. Папулярны сёння лозунг «Не забудзем» гэта не ёсць адсутнасць прабачэння, недахоп прабачэння, не. Бо і само прабачэнне не можа праявіцца праз адсутнасць памкнення дабівацца справядлівага асуджэння для здзейсненых злачынстваў супраць народу. Заўважце, адно другому ніяк не можа пярэчыць, а наадварот, прабачэнне патрабуе, хрысціянскае прабачэнне, дабівацца справядлівасці і асуджэння зла, стрымаць зло. Іншая справа ненавісць. Ненавісць заўсёды ёсць злом. Але, дзякуй Богу, наш народ, патрабуючы мірных пераменаў, той ненавісці не мае, бо і помсты нікому не чыніць. І я таксама, як прарок Єремія, калі толькі пачну гаварыць, крычу аб насіллі, не таму, што маю ненавісць у сэрцы. Любоў да Бога і любоў да бліжняга змушае мяне аб гэтым казаць, як і аб тым, што злачынцы і рукі каго ў крыві не маюць права валадарыць, павінны адказваць за ўчыненае. Гэта хрысціянская пазіцыя
такая дабівацца таго, каб справядлівасць была ўжо ў гэтым свеце. Улада, якая паходзіць ад Бога, прыналежыць народу, а не камусьці аднаму. А таму і малюся, каб народ, узяўшы ўладу у свае рукі, выконваў яе з любоўю і справядліва, без насілля. Сябры, даслухалі до конца. Ставьте падабайки, не ленитесь, подписывайтесь на канал. Вялікі дзякуй усім тым, хто дзеліцца стрымамі ў сацыяльных сетках. Заахвочваю таксама да каментароў. Калі ласка, каментуйце, не стесняйтесь. Апошні стрым акурат атрымаў вельмі шмат каментароў. Ну і дзякуй Богу, што дзякуючы гэтым разважанням узбуджаецца нейкая дыскусія. Бо мы ўсе, разважаючы над Божым словам, шукаем праўды. Давайце рабіць гэта супольна на гэтым канале. Да новых спатканняў з Богом.